У мястэчках Беларусі сфармаваўся асаблівы лад жыцця, які меў мясцовыя адрозненні і ўласны паўночна-ўсходні дыялект мовы ідыш. Абшчыннае кагальнае самакіраванне захоўвалася Беларусі і пад уладаю Расіі, але было ліквідавана царскім урадам у 1844 годзе. З таго часу пачалі адбывацца масавыя культурныя змены і стварацца новая сістэма габрэйскай адукацыі. Менавіта змены ў сістэме адукацыі габрэяў стварылі падмурак для сацыяльнай трансфармацыі. У 1864 годзе ў Расійскай імперіі быў створаны новы статут гімназіяў і прагімназіяў, што дазваляла вучыцца габрэям без абмежаванняў. Вынікам гэтага стала значная эмансіпацыя і адыход пэўнай часткі габрэяў ад старажытных традыцыйных нормаў жыцця і ўспрымання еўрапейскіх формаў гарадской культуры, пераймання іх. Гэты працэс атрымаў назву «Гаскала». Разам з тым паскорыўся працэс класавага расслаення габрэйства. Невялікая група габрэяў, фабрыканты, буйныя аптовыя гандляры, будаўнічыя падрадчыкі і пастаўшчыкі войска хутка багацелі, але большасць габрэяў Беларусі жыла ў галечы. Ратуючыся ад беднасці, многія перасяляліся на поўдзень Украіны і на Каўказ. А з 1880 года і за акіян. Тым не менш, габрэйскае насельніцтва расло. Калі ў 1847 годзе у Беларусі жыло больш як 225 тысяч габрэяў, то роўна праз 50 гадоў ужо 724,5 тысяч, або 13,6% ад усяго тагачаснага насельніцтва. У Менску, напрыклад, жыло 47,560 габрэяў, або 52% усяго насельніцтва. У Віцебску больш за 34 тысячы, гэтаксама і ў Магілёве, Пінску, Бабруйску, Гомеля і многіх іншых гарадах. Пагромы 1881 і 1883 году, што пракаціліся па ўскрайках Расійскай імперіі, перадусім у Бесарабіі і Украіне, на Беларусь не распаўсюдзіліся. Шмат габрэяў займалася тады лесапільнымі і гарбарнымі прамысловасцямі, рознічным гандлем, скупкаю сельскагаспадарчай прадукцыі, якую габрэі-скупшчыкі прадавалі габрэям-купцам, якія в сваю чаргу гандлявалі з-за межу. Менавіта ў тую эпоху дзесяцігоддзяў мірнага жыцця ў Беларусі нарадзілася шмат выбітных дзеячоў габрэйскай культуры сусветнага маштабу. Сярод іншых варта згадаць Менделя Мойхерсфорема пры нараджэнні Саламона Абрамовіча, які нарадзіўся ў 1836 годзе ў Капылі. Ён стаў выбітным сусветна вядомым габрэйскім пісьменнікам, заснавальнікам новае габрэйскае класічнае літаратуры, пішучы на абодвух мовах, на ідышы і на іўрыце. Ён нарадзіўся ў сям'і сярэдняга дастатку. Ягоны бацька Хаім Моша быў зборшчыкам кагальных падаткаў на кашэрнае мяса, гэта так званы каробкавы збор, і выконваў абавязкі рабіна. Але цікавіўся больш усё ж Біблій, чым Талмудам, за што праславіўся вальнадумцам. Будучы пісьменнік, Менделя Мойхерсфорем атрымаў традыцыйную габрэйскую адукацыю. Па патрабаванні бацькі вывучаў іўрыт і біблію, якую да 10 гадоў ўжо ведаў на памяць. Пасля заўчаснай смерці бацькі сям'я збяднела, і 14-гадовы Менделя Мойхерсфорем, які ўжо добра разбіраўся ў Талмудзе і рабіністычнай літаратуры, быў адпраўлены вучыцца
па-за домом і сталаваўся у членаў габрэйскіх абшчынаў. У гэтыя гады ён пазнаёміўся з хасідамі і некаторы час знаходзіўся пад іх моцным уплывам. Правучыўшыся 3 гады ў розных месцах Беларусі, у тым ліку у Слуцку і ў Вільні, Мендэля Мойхер з Форем вярнуўся ў Капыль. У той час ён пачаў пісаць першыя вершы на іўрыце. У Капылі Мендэля Мойхер з Форем сышоўся з жабраком валацугам Абрамам Кульгавым, які захапіў яго ў падарожжы па Беларусі і Ўкраіне. Туляні па мястэчках на пабітым вазе, начлегі ў сінагогах і прытулках далі будучаму пісьменніку унікальны, багаты матэрыял для ягоных аповесцяў «Фішкі дар Крумер», «Фішка Кульгавы» і «Ді Кляче». Кляча. Спатканы ім у Камянцы падольскім сваяк угаварыў Мендэля Мойхера з Форыма застацца ў горадзе. Неўзабаве ён там ажаніўся, а ў 1856 годзе здаў іспыт на званне настаўніка і атрымаў пасаду ў мясцовым свецкім габрэйскім вучылішчы. У 1857 годзе выйшаў ягоны першы артыкул «Нататкі аб адукацыі» пра неабходнасць навучаць габрэйскую дзятву і расійскай мове і прафесіі, а неўзабаве ён заняў бачнае, прыкметнае месца ў публіцыстыцы тых гадоў. Апроч літаратуры і публіцыстыкі ён займаўся актыўна грамадскай дзейнасцю, заснаваў таварыства крэдыту і грамадскую бібліятэку. Ён быў не толькі адным з заснавальнікам габрэйскай літаратурнай крытыкі, але і ці не першым раманістам. У пачатку 1860-х гадоў ён абзавёўся літаратурным псеўданімам, пад якім і набыў сусветную вядомасць. Такім стала імя аднаго з персанажаў ранніх аповесцяў гэтага пісьменніка Мендэля Мойхер з Форема, што азначае кніганоша, вандроўны гандляр кнігамі. Пераезды Мендэля па Беларусі, Літве і Ўкраіне мелі выключна важнае значэнне для развіцця ідыша як літаратурная мова. Гэтая мова падзялялася на мноства дыялектаў, часам взаемонезразумелых. Мойхер з Форем стварыў сінтэтычную мову, сінтаксіс якой грунтаваўся на ўкраінскіх гаворках ідышу, а фанетычную аснову склала беларускае, літвацкае вымаўленне. Менавіта гэтая новая літаратурная норма стала агульнапрынятай. У 1881 годзе, калі на поўдні Расіі пракацілася хваля габрэйскіх пагромаў, пра якія мы казалі, Мендэля Мойхер з Форем са сваёй сям'ёй перабраўся ў Адэсу. Там ён заняў пасаду загадчыка мясцовай вучэльні Талмуд Торы і прабыў на гэтай пасадзе да канца свайго жыцця. У 1911 годзе было створанае нават адмысловае выдавецтва Мендэля спецыяльна для выпуску шматтомнага збору твораў пісьменніка. Ягоныя творы пры ягоным жыцці перакладаліся ўжо на расійскую і польскую мовы. Мендэля Мойхер з Форем памёр у Адэсе ў 1917 годзе, а далей пачалося пасмяротнае жыццё ягоных кніг і сусветная слава. Яшчэ большы ўнёсак у гісторыю габрэйства зрабіў Элізар Іцхак Перельман, знаны цяпер у свеце як Элізар бен Егуда, які здзейсніў нечуванае, адрадзіў да паўнавартаснага жыцця старажытную габрэйскую мову іўрыт. Што да яго,
заставаўся адно мовою рэлігіі і літаратуры. Ён нарадзіўся ў беларускім мястэчку Лужкі, што цяпер у Шаркаўшчынскім раёне, у 1858 годзе. З маленства ён вывучаў старажытную габрэйскую мову іврыт, абавязковы элемент у рэлігійным выхаванні. Затым яго накіравалі ў вышэйшую рэлігійную вучэльню, ешыву, вучыцца на рабіна. Аднак яго завабіла свецкае жыццё. Ён прамяняў ешыву на расійскую гімназію, якую скончыў экстэрнам у 1877 годзе. У той самы год Расія абвесціла вайну Турцыі, дапамагаючы балгарам атрымаць незалежнасць. У 19 стагоддзі ўжо адрадзілася колькі еўрапейскіх нацыянальных дзяржаваў. У першую чаргу гэта, натуральна, Грэцыя і Італія. Бен Ягуда быў уражаны гэтымі падзеямі і прыйшоў да высновы, што канцэпцыя самасцвярджэння нацыяў павінна быць ужытая і ў дачыненні да яго народнага народу. Габрэяў у Эрэц Ізраіль у 19 стагоддзі было зусім мала, а старажытная габрэйская мова, іврыт, фактычна ўжывалася толькі на пісьме, а не ў размоўным паўсядзённым ужытку. Аднак Бен Ягуда верыў, што габрэі павінны вярнуцца на сваю святую зямлю і зноў загаварыць на сваёй спрадвечнай мове. Яшчэ падчас знаходжання ў Еўропе ён надрукаваў у габрэйскіх часопісах некалькі артыкулаў што да трайнога пытання адраджэння габрэйскай нацыі, іхняй дзяржавы і мовы. Тыя раннія артыкулы сталіся падмуркам сучаснага палітычнага сіянізму, бо яны ўлучалі ў сабе асноўныя элементы габрэйскага нацыяналізму, а менавіта палітыка засялення, адраджэння іўрыту, габрэйскай літаратуры і культуры на гістарычнай бацькаўшчыне. Бен Ягуда пасяліўся ў Іерусаліме, дзе распрацаваў некалькі планаў дзеянняў. Тыя самыя пункты былі наступныя. Іврыт дома, іврыт у школе і словы, словы, словы. Але Бен Ягуда хацеў, каб габрэі ў Палестыне размаўлялі выключна на іврыце. І калі ў яго ў 1882 годзе нарадзіўся першы сын, ён прымусіў сваю жонку даць абяцанне, што яна ўзгадуе першага ў гісторыі сучаснасці хлопчыка, які будзе размаўляць толькі на іўрыце. Дзякуючы таму, што ў доме гадавалася іўрытамоўнае дзіцё, патрэбныя былі і самыя простыя словы для азначэння пабытовых паўсядзённых прадметаў. І сам Бен Ягуда прыдумляў словы на іўрыце для гэткіх прадметаў, як лялька, марозіва, сочыва, амлет, хустка, ручнік, ровар, ды сотні, сотні іншых. Сапраўды, Бен Ягуда і ягоная іўрытамоўная сям'я сталіся жывой легендаю, дзейсным прыкладам адраджэння для іншых моваў. З усіх ступеняў праграмы па замацаванні іўрыта найбольшае значэнне мела праграма «Іврыт у школе», і Бен Ягуда гэта цудоўна ўсведамляў. Ён пры тым разумеў, што адраджэнне можа быць паспяховым толькі ў тым выпадку, калі на іўрыце свабодна загаворыць маладое пакаленне. Бен Ягуда тады пісаў: «Іврыт прыйдзе з сінагогі ў школу, а са школы ён прыйдзе ў дом і ажыве». Гэтыя прадказанні спраўдзіліся. Бен Ягуда ў 1884 годзе пачаў друкаваць уласную газету «Гацві», што замацоўвала як інструмент для навучання дарослых яе
праз змест, так і праз мову. Узяўшы за ўзор парыжскую «Ле Фігаго», ён стаў друкаваць у газеце ўсё, што выклікала цікавасць жыхароў краю, у тым ліку міжнародныя мясцовыя навіны, надвор'я, моду і гэтак далей. Урэшце ён дасягнуў таго, што напрыканцы 19 стагоддзя амаль кожны габрэй у Палестыне мог без складанасцяў прачытаць і зразумець газету на іўрыце. Бен-Ягуда меркаваў, што калі выдаваць недарагую газету на іўрыце, то людзі будуць перакананыя ў тым, што яны здольныя выказваць на іўрыце любую думку, і гэта натхніць іх размаўляць на іўрыце. Бен-Ягуда выкарыстоўваў сваю газету як інструмент для ўвядзення новых слоў, якіх раней не існавала. Напрыклад, словы кшталту «власная газета», «редактор», «телеграма», «падпісчыкі», «жаўнер», «мода» ды шмат якіх іншых. У дапамогу тым, хто толькі пачынаў размаўляць і чытаць на іўрыце, Бен-Ягуда пачаў працу над слоўнікам, вынікам якое гэтая праца стаўся 17-тамовы поўны слоўнік старагабрэйскай мовы і сучаснага іўрыту. Гэты слоўнік для сённяшняга дня ўважаецца унікальным помнікам у гісторыі іўрыцкай лексікаграфіі. Брытанскія ўлады врэшце прызналі іўрыт афіцыйнай мовою габрэйскага насельніцтва Палестыны. Такім чынам, іўрыт паспяхова адрадзіўся, і найвялікшая мара Бен-Ягуды спраўдзілася. Ён стаўся прарокам і прапагандыстам, тэарэтыкам і стратэгам, знакавай фігурай, сімвалам адраджэння мовы.